Історія жіночих ім'ян. Історія жіночих ім'ян. Історія жіночих ім'ян. Гісторыя жаночых імён. Мода на імёны пастаянна мяняецца. І так лёгка страціць сувязь з тым, што стаіць за родным гучаннем. Нашы імёны – гэта адлюстраванне культуры, гісторыі, надзей і мараў, якія укладалі ў іх нашы продкі. Імя фармуе асобу і можа нават вызначаць будучы лёс. У кожным зашыфраваны цэлы свет. Свет легенд і міфаў, рэлігійных вераванняў і гістарычных падзей. Мы пачынаем падарожжа ў часе, каб раскрыць таямніцы жаночых імён. Сёння мы пагаворым пра імя, якое прыйшло да нас са старажытна-грэчаскай мовы і паходзіць ад слова, якое азначае мудрасць, веды. І гэтае імя Сафія. На працягу многіх стагоддзяў яно сімвалізуе разважлівасць, унутраную гармонію і духоўную сілу. Вялікую ролю ў яго распаўсюджванні адыграла шанаванне святой пакутніцы Сафіі, а таксама яе дачок – веры, надзеі і любові, чые вобразы вельмі важныя для хрысціянскай культуры. На беларускіх землях яно вядома ўжо шмат стагоддзяў і заўсёды карысталася вялікай папулярнасцю. Сёння гэтае імя застаецца адным з самых любімых у бацькоў са многіх краін свету. Сафія – імя з мяккім гучаннем і моцным характарам. Яго уладальніцы часцей за ўсё спакойныя, разважлівыя і ўмеюць прымаць узважаныя рашэнні. Яны цэняць веды, лёгка знаходзяць агульную мову з людзьмі, адрозніваюцца дабрынёй, адказнасцю і імкненнем дапамагаць навакольным. Пры гэтым Сафія умее цвёрда адстойваць свае перакананні і ніколі не адмаўляецца ад сваіх мэтаў. У сям'і дзяўчынак ласкава называюць Софа, Сафійка, Сафі, Соф'юшка. Гэтае імя ўжо шмат гадоў застаецца адным з самых папулярных. За апошнія 10 гадоў яго выбіралі больш за 700 разоў. Історія жіночих ім'ян.